Раптам бліжэй да паўночы пагрукае ў дзверы нязваны госць. Там за дзвярыма тваё мінулае, тое, што адбылось. Косы ўсё тыя ж, сукенка ўсё тая ж, вялікія чаравікі. Зірні з усмешкай, трохі збянтэжана кранецца рукі і скажа: «Ну вось і я». Клікаў мяне, узгадваеш, як клічуць мяне, я твая прошласць. У кішэні тваёй ужо шмат гадоў на хустачцы вузялок. Яго завязаў ты дзеля чагосьці, сёння ўзгадаць не змог. Усё, што ў шляху згубіў, прапала, знікла, нібы ў сне. Дзяўчынка ў сукенцы нясе яго ў клунку, не верне табе, а скажа: «Ну вось і я». Клікаў мяне, узгадваеш, як клічуць мяне, я твая прошласць. Дрэвы вышэй, а трава ўсё ніжэй, у пухнатых дзьмухаўцах сквер. Чырвоны трамвай бяжыць да прыпынку, звонкі, як піянер. Ах, як душа замірае балюча, як захапляе дых. Шкада, што важатых, якія вазілі цябе, ўжо няма ў жывых. На яблыні вішня, на грушы ежы, можа, вырасце дзесьці. Усё, што не з'едзена пазаўчора, сёння трэба даесці. Горкі міндаль, вінаград мядовы і тысячы іншых страў нясе да стала дзяўчынка ў сукенцы, у вялікіх чаравіках і кажа: «Ну вось і я». Клікаў мяне, узгадваеш, як клічуць мяне, я твая прошласць. Ложак гатова. Гасі святло і кладзіся спіной да сцяны. Узгадваю ўсіх, каго няма, каго ведаў, ноччу прыйдуць яны. Ты назавеш па імёнах іх, напружаны, як струна. Прачнешся рана, а побач, скруціўшыся ціха, ляжыць яна і шэпча.